Галоўны момант, які для мяне асабіста важны быў у нашым расследаванні, да яго таксама, значыць, можна прычапіцца, гэта тое, што ён не плаціць практычна ніякіх падаткаў. У Беларусі. У Беларусі, так. Пры тым, што велізарныя абароты, і дзесяткі мільёнаў долараў ён на год не даплачвае в бюджэт. А чаму не плаціць, каб зразумець вось на бытавым узроўні? Ён, у адрозненне там іншых, які Лукашенка сваім указам дае эту прывілей, ён у свой час абсалютна законна, на мою думку, патрапіў у свабодную эканамічную зону Берасці. Але гэта было ўжо больш за 30 гадоў таму. Як ён навучыўся прыгожа рэзаць рыбку, тады это было сапраўды інавацыі. Зараз у яго ёсць канкуренты ў Беларусі, якія ў 10 разоў за яго меншыя, а плацяць у 10 разоў больш падаткаў. Ну і тут можна задаць пытанне. Тое, што ён все яшчэ ўжо чацвёрты дзесятак гадоў сядзіць у этой свабоднай эканамічнай зоне Берасці, не прыдумаўшы больш нічого новага. А ці дапамагае гэтаму, што ён возіць сям'ю Лукашэнкі на адпачынак, што ён з'яўляецца на інаўгурацыі патаемнай, ці тое, што ён выступае давернай асобай Александра Лукашэнкі на выбарах 2010 года. Ну, кожны можа вырашыць для сябе сам. Вось, на маю думку, калі ёсць крытэрыі еўразвязу для, ну, это, дарэчы, не еўрапейскія санкцыі, пакуль што польскія, ёсць крытэрыі еўразвязу па тым, што, значыць, атрымлівае выгаду ад рэжыма і спрыяе рэжыму. Абодва крытэрыі падыходзяць.